У Беларусі працягваецца рэспубліканская акцыя бяспека ў кожны дом. Яе мэта папярэдзіць пажары і гібель на іх людзей. Чаргговае прафілактыче мерапрыемства выратавальнікі правялі ў аддзяленні кругласутачнага знаходжання для грамадзян- пажылога ўзросту і інвалідаў у рагачоўскім раёне. Супрацоўнікі МмНС растлумачылі дзеянні ў выпадку пажару, адпрацавалі план эвакуацыі і разаобралі з персанам дапушчаныя памылкі гомелі работнікі гарадскога падраздзялення МНС сумесна з прадстаўнікамі асвода і актывістамі БРSM, правялі урок выратавання на зімовым вадаёме. Школьнікаў папярэдзілі аб небяспецы выхаду на лёд, распавялі, як выбрацца з палонкі і дапамагчы пацярпеламу.